На Белсаце кароткае выданне навінаў. З вами Юлія Лабанова. Вітаю. Масачны рэжым у Беларусі пратрымаўся менш за 2 тыдні. Ад сёння за незахаванне дыстанцыі і адсутнасць маскі ў грамадскіх месцах штрафаваць не будуць. Сваё ранейшае патрабаванне Міністэрства аховы здароўя адмяніла пасля нарады Лукашэнкі ў справе эпідэмічнай сітуацыі. Медыкі ж насупераць рашэнню чыноўнікаў заклікаюць людзей насіць маскі. Імавернасць перадачы каранавіруса ад хворага ў масцы да здаровага чалавека не перавышае 5%. Сталічныя чыноўнікі адмянілі таксама рашэнне пра абавязковую вакцынацыю ад COVID-19 таксістаў і кур'ераў. А тым часам беларусы змяшчаюць у інтэрнэце шакавальныя фота і відэа са шпіталяў, моргаў і могілак. Встаем рано, ложимся поздно. Почему так рано выехали? Потому что потом еще поедем дальше копать. У Воршы начамі капаюць магілы адразу ў некалькі шэрагаў, каб паспець у дзень пахаваць памерлых ад каранавіруснай хваробы. У Віцебску не стае месца ў моргу. Пластыкавыя мяхі з цяламі пакідаюць ля ўваходу ў будынак. Пазыкі прадпрыемстваў няспынна растуць. Як растуць і запасы прадукцыі. На складах ляжыць непрададзеных тавараў на 5 мільярдаў рублёў. Найгоршы паказнік з пачатку года ў верасні. Індэкс выпуску прамысловасці ў гэтым месяцы падняўся крыху больш, чымся на 2%. На гэтым фоне флагманы беларускай прамысловасці звальняюць больш людзей, чым прымаюць на працу. Гэтак сёлета буйныя сярэднія прадпрыемствы звольнілі больш за 105 тысячаў працаўнікоў. Уладкавалі амаль 95 тысячаў. Такім чынам, 10,5 тысяч асобаў засталіся без працы. Пры гэтым, напрыклад, Савушкінпрадукт не можа знайсці больш за 150 работнікаў. Відавочна таму, што заробак кандыдатаў не натхняе ад 500 да 600 рублёў. Гэтак званыя дармаеды мусяць заплаціць у 5 разоў больш. Гаворка пра асаблівыя жыроўкі. У гэтым квартале камунальнікі налічылі незанятым у эканоміцы грамадзянам істотныя сумы за ацяпленне і ваду. Гэтак вераснёўская плацёжка беспрацоўнага Мінчука за аднапакаёўку пацягнула на 82 рублі, а іншы жыхар сталіцы ўвогуле атрымаў 2 рахункі. Паводле старога тарыфу 35 рублёў, паводле новага 74. Беспрацоўным сёлета выстаўляюць поўныя тарыфы не толькі за ацяпленне і гарачую ваду, але і за газ. Але калі гэтак званы дармаед жыве не адзін, то для іншых чальцоў сям'і жыллёва-камунальныя паслугі субсідуюцца. Праверыць, уключылі вас у базу дармаедаў можна на адзіным партале электронных паслугаў. З надыходам халадоў ратавальнікі фіксуюць павелічэнне колькасці пажараў, больш і смяротных выпадкаў. За апошнія сотні ў пажарах загінулі 5 чалавек. Асноўная прычына трагедыі ў неасцярожнае абыходжанне з агнём, паленне ў ложку і парушэнне правілаў эксплуатацыі электраабсталявання. Гэтак у вёсцы Шніпкі Шчучынскага раёну пажар забраў жыццё 49гадовага мужчыны. З парывамі ветру агонь перакінуўся на прылеглыя пабудовы. Мясцовая жыхарка звярнула ўвагу на языкі полымя і падумала, што сусед спальвае галінкі. А калі прыгледзелася, гарыць дом. Але было ўжо запозна. Чарговыя штрафы для беларусаў. Не сартуйце смецце, рыхтуйце грошы. Гэтак у горадне склалі 6 адміністратыўных пратаколаў і вынеслі жыхарам 5 папярэджанняў. Затым, як сартыруецца пластык, папера і шкло, сушыць інспекцыя прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Для гэтых відаў адкідаў прадугледжаныя асобныя кантэйнеры. Парушэнне экалагічнай дысцыпліны цягне за сабою штраф. Для фізічных асобаў да 30 базавых велічыняў, для індывідуальных прадпрымальнікаў да 100 і да 1000 для юрыдычнай асобы. Яшчэ адзін беларускі музыка пад крымінальным пераследам. На Сергея Міхалка завялі справу за хуліганства. Праўда, не ў Беларусі, а ва Ўкраіне, дзяржаве, дзе яго прызналі заслужаным артыстам. Не из-за тебя, нет, тебе там Месца дзеяння украінскі горад Палтава. Гэтак музыка адказаў на спробу чалавека залі сыграць штосьці на гітары. Дарэчы, на сцэну Міхалок запрасіў яго сам. У выніку пацярпелага вынесла ахова, а музыку пагражае штраф ад $320 альбо да 5 гадоў абмежавання волі. Кніжная восень у сталіцы. Кірмаш пад такую назву прапануе чытачам пазнаёміцца з кніжнымі навінкамі ды набыць іх са зніжкамі. На выставе сваю прадукцыю прэзентавалі больш за 80 выдавецтваў. Збольшага на выставе можна ўбачыць расійскіх выдаўцоў, якія прэзентуюць беларусам пераважна кнігі пра вайну, Сталіна і савецкіх дзеячаў, а таксама пра мастацтва і варажбу. Беларускамоўных кніг на выставе мы знайшлі толькі 5 асобнікаў выдавецтва імя Петрусяброўкі. Уваходны кірмаш свабодны. На ім можна купіць кнігі без нацэнкі. Выстава праходзіць у гандлёвым цэнтры сталіца да 24 кастрычніка. Пакуль гэта ўсе навіны, а 17 распавядзем больш пра падзеі ў свеце. Да сустрэчы!